Вітаю вас! Сёння нядзеля 16 кастрычніка. У эфіры тэлеканала Віцебск інфармацыйная праграма «7 дзён». На працягу гадзіны падводзім вынікі тыдня. З шэрагу падзей мы абмяркоўваем тое, што важна ведаць і да чаго неабходна пачуць кампетэнтны каментарый. Асноўныя навіны вам прадставяць нашы карэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. Дзень маці адзначылі на гэтым тыдні. Да свята 25 жанчын Віцебскай вобласці атрымалі рэгіянальную прэмію імя Героя Савецкага Саюза Зінаіды Міхайлаўны Тусналобавай-Марчынкі. Яшчэ 5 сталі ўладальніцамі ордэнаў маці. Глыбоцкі мясакамбінат адкрыў новы мясаперапрацоўчы цэх. Гэта першы этап мадэрнізацыі. Поўная рэканструкцыя прадпрыемства завершыцца ў 2017 годзе. Другое дыханне віцебскіх прадуктаў. Цяпер гандлёвай сеткай кіруе адкрытае акцыянернае таварыства «Віцебск мясамалпрам». Усе 29 магазінаў у абласным цэнтры чакае перазагрузка. Працэдуру ліквідацыі КІМа працягнулі на 6 месяцаў. Ацэнка і рэгістрацыя маёмасці былога гіганта лёгкай прамысловасці працягваецца. Зарплатныя даўгі яшчэ не выплачаны. Дабрачынная акцыя ў віцебскім кафэ. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» пазнаёміла сем'і з асаблівымі дзецьмі з мясцовымі бізнесменамі. Вынікам знаёмства стала дзіцячае свята. Тыдзень маці завяршаецца ў Беларусі. У Віцебскай вобласці ён быў напоўнены разнастайнымі праектамі. Так у Полацкім раёне студэнты і вайскоўцы змаглі бясплатна адправіць матулям лісты віншавання. Раённы вузел паштовай сувязі віцебскага філіяла Белпошты падрыхтаваў спецыяльныя канверты са святочным лагатыпам, якія выдалі маладым людзям. Прадпрыемствы Полацкага раёна арганізавалі ўшанаванне жаночых працоўных дынастый. Прафсаюз віцебскага аддзялення беларускай чыгункі, выставу дзіцячай творчасці і святочны канцэрт, на які запрасілі матуль. Не засталіся без увагі будучыя і маладыя мамы. Іх павіншавалі са святам прама ў радзільных дамах і жаночых кансультацыях рэгіёна. У дзень маці 14 кастрычніка ў віцебскім аблвыканкаме па традыцыі ўшанавалі жанчын, якія з'яўляюцца прыкладам самаадданага мацярынства. І ўручылі ім рэгіянальную прэмію імя Героя Савецкага Саюза Зінаіды Міхайлаўны Тусналобавай-Марчынкі. За некалькі гадоў існавання прэміі яе лаўрэатамі сталі каля 400 жанчын. Цяпер да іх далучыліся яшчэ 25. Ордэнам маці ў Віцебскай вобласці ўзнагароджаны больш за 650 жанчын, якія нарадзілі, дастойна выхавалі 5 і больш дзяцей. І сёлета яшчэ 5 матуль атрымалі ордэны. Дети – это счастье, и поэтому всем в жизни нужно испытать счастье. А когда их много, значит счастье еще больше. Это должна быть масса любви, заботы, понимания. Это каждый день ты должен быть в форме, чтобы твои дети видели тебя и гордились тобою, твоими достижениями. Может быть, тогда у них все будет здорово и хорошо. И, наверное, каждый день просыпаясь, желать своим детям добра, любви, счастья. Я счастлива, потому что у меня есть поддержка в лице мужа, в лице моих детей, всех. Работа нелегкая, но работа счастливая. Она приносит свои благодарные плоды. Вот, так как мы видим, как дети растут, как они учатся, как они приносят радость нам и другим людям. Вот. И счастье, больше ничего нет других слов, кроме как счастье, материнство. Жанчынам, узнагароджаным ордэнам маці і рэгіянальнай прэміі імя Героя Савецкага Саюза Зінаіды Міхайлаўны Тусналобавай-Марчынкі выплацілі грашовую прэмію. Сем'і, якія выхоўваюць дзяцей у нашай краіне, карыстаюцца сацыяльнай падтрымкай. Са студзеня па верасень бягучага года больш за 1300 шматдзетным сем'ям Гродзенскага краю налічаны сямейны капітал. Напярэдадні свята наша здымачная група завітала да вялікай дружнай і творчай сям'і Чарноўскіх, у якой выхоўваюцца 4 дзяцей. З матуляй, штодзённая праца якой адзначана высокай узнагародай рэгіянальнай прэміі імя Героя Савецкага Саюза Зінаіды Міхайлаўны Тусналобавай-Марчынкі, познаёмілася Юлія Устинова. Семья огромная у нас, в ней много рук и много глаз, улыбок и веселья много. Конечно, иногда мне спорят, но и слезы льют по пустякам, но это не мешает нам. Вершы, музыка, дзіцячы смех. Цішыня ў гэтым утульным доме, дзе жыве вялікая сям'я Чарноўскіх, рэдкая госця. Пакуль тата на работе спраўляцца са шматлікімі справамі і са спрытнымі двайнятамі Машай і Сашай, маме Вользе дапамагаюць старэйшыя дочкі Аліна і Вікторыя. Нам вообще очень весело. То есть они всегда там что-нибудь сотворяют, смеемся все вместе, играем. Гуляем с ними на улице, возим их там в коляске.
Васьмікласніца Аліна сур'ёзна займаецца музыкай, грае на скрыпцы. Дзяўчына пастаянная ўдзельніца і пераможца вакальных конкурсаў і фестываляў. Разам з сястрой спявае ў студыі эстраднай песні. 7гадовая Вікторыя выбрала цымбалы. Адказную сур'ёзную першакласніцу ў школе назвалі вучаніцай года. Это за хорошую учебу, грамота, это за хорошую математику. Это я участвовала в конкурсе «Показ мод», это поделки. Это моя аккредитация первая. Я участвовала в этом году в славянском базаре. Мноства захапленняў, жаданне ўсюды паспець і запас энергіі на ўсё. Гэта ад бацькоў, упэўнена шматдзетная мама, педагог па прафесіі. Поспехі і перажыванні дзяцей важнейшыя за ўласныя. Ну, для мамы, конечно, самое главное – это здоровые, счастливые дети. Это, конечно, самое-самое святое вообще. Не знаю, как для других, но для меня, вообще для нашей семьи, наши дети – это наше продолжение. В них все наше. Вот, ради чего мы живем, ради чего мы стремимся к чему-то. Да свята дзеці рыхтуюць матулі сюрпрыз. Верагодна, гэта будуць зробленыя сваімі рукамі паштоўкі, якія будуць бережна захоўвацца ў сямейным архіве. І сціплыя добрыя словы, на якія ў карагодзе штодзённых спраў не заўсёды знаходзіцца час. Мама, без ума тебя люблю я, мама, и тебя боготворю я, мама. Я без взгляда твоего, как птица без крыла, птица без крыла, мама. Знаешь, нет тебя роднее, мама. Обними меня скорее, мама. Дай погреться, мама, возле рук твоих, как будто у огня. Юлія Устінова, Дмітрий Котаў, навіны, Віцебск. Чытай са мной па-беларуску. У Наваполацку супрацоўнікі бібліятэкі імя Пушкіна арганізавалі акцыю для самых юных наведвальнікаў дзіцячай паліклінікі, прымеркаваную да Дня маці. Чаканне прыёму да ўрача ператварылася ў цікавае бавенне часу. Дзецям чыталі казкі, творы беларускіх аўтараў, загадвалі загадкі, праводзілі гульні, конкурсы і віктарыны на беларускай мове. Арганізатары падобнага праекту імкнуліся прыцягнуць як мага больш чытачоў і абудзіць у дзяцей цікавасць да беларускай літаратуры і да кнігі ў цэлым. А яшчэ паказаць, наколькі шматгранная і прыгожая беларуская мова, якая з'яўляецца неад'емнай часткай культуры беларусаў. Наша библиотека находится в непосредственной близости от детской поликлиники, и каждое утро мы могли наблюдать, как детки идут хмурые в поликлинику, кто-то боится врачей, кто-то боится прививок, и мы решили провести такую акцию, чтобы как-то поднять настроение деткам, чтобы детки не боялись, чтобы это время ожидания прошло очень быстро. Ну и, конечно же, главная цель нашей акции была это приобщение детей к книге, к чтению и к библиотекам нашего города. Падобныя акцыі супрацоўнікі бібліятэкі імя Пушкіна практыкуюць з 2012 года. На іх думку, у выніку такіх гучных чытанняў колькасць чытачоў павялічылася, а кнігі беларускамоўных аўтараў становяцца больш запатрабаванымі. Сацыяльна-педагагічны цэнтр Гарадоцкага района пашырае магчымасці рэабілітацыі. Цэнтр змяніў адрас з пасёлка Езярышча, які знаходзіцца на перыферыі. Супрацоўнікі і выхаванцы сацыяльна-педагагічнага цэнтра Гарадоцкага района пераехалі ў гарадок. На наваселлі пабывала Юлія Устінова. Наваселле адзначылі супрацоўнікі і выхаванцы сацыяльна-педагагічнага цэнтра Гарадоцкага района. З пасёлка Езярышча, які знаходзіцца на перыферыі, пераехалі ў райцэнтр. Для іх адрамантавалі і абсталявалі свабодны асобны корпус сярэдняй школы. Гарадоцкі раён па плошчы адзін з самых вялікіх у краіне, так што з пераездам дапамога псіхолагаў і сацыяльных педагогаў стала больш даступнай. Хотелось бы пожелать, чтобы приют наш он был пустой постоянно. Вот хочется только, наверное, этого, чтобы центр работал так, чтобы наш приют был пустой. Цэнтр працуе з дзецьмі і падлеткамі, якія апынуліся ў няпростай жыццёвай сітуацыі і з нядбайнымі бацькамі. Спецыялісты гатовы аказаць псіхолага-педагагічную, кансультацыйную і прававую дапамогу дзецям, бацькам і педагогам. В каждом подразделении работают специалисты, это педагоги-психологи, педагоги социальные, которые оказывают помощь не только детям, но и также помогают стабилизировать семейную ситуацию в семьях, неблагополучных семьях,
Также данные специалисты работают с педагогами учреждений образования. Своевременно они координируют деятельность, помогают им работать с данными семьями. Пры цэнтры існуе не толькі аддзяленне сацыяльна-педагагічнай рэабілітацыі, а і прытулак. Летась ён стаў другім домам амаль для паўсотні дзяцей. За первую половину этого года у нас через наши 17 приютов в Витебской области прошло 544 ребенка. Хотя могу сказать уже и положительные моменты. Из 544 детишек порядка 413 уже оттуда ушли. У паўночным рэгіёне добрая тэндэнцыя. Колькасць дзяцей у інтэрнатных установах змяншаецца. Малыя або вяртаюцца ў свае сем'і, або знаходзяць новых бацькоў. У прыватнасці дзякуючы рабоце такіх цэнтраў, якія садзейнічаюць вяртанню непаўналетніх у сем'і і адказваюць за сацыяльную адаптацыю дзяцей і падлеткаў до жыцця ў грамадстве. Мы нацелены всегда на возврат ребенка в семью. Поэтому городок – это районный центр, и с любой деревни родитель всегда может посетить. Ему не нужно ехать перекладными, и много детей из городка забирают. Поэтому здесь все нацелено на то, чтобы вернуть ребенка в семью. Размяшчэнне сацыяльна-педагагічнага цэнтра ў гарадку дазволіць эканоміць бюджэтныя сродкі, аптымізаваць выдаткі на яго ўтрыманне. У вольны час дзяцей, якім давядзецца тут знаходзіцца, стане больш цікавым і разнастайным. А бацькам будзе прасцей звяртацца па дапамогу да спецыялістаў цэнтру ў гарадку. Усё дзеля таго, каб кожнае дзіця было шчаслівым. Юлія Устінова, Ян Пчэльнікаў, навіны гарадок. Глыбоцкі мясакамбінат адкрыў новы мясаперапрацоўчы цэх. Гэта дазволіць прадпрыемству не толькі ўдвая павялічыць глыбіню перапрацоўкі сыравіны, але і пашырыць геаграфію паставак гатовай прадукцыі. Поўная рэканструкцыя прадпрыемства завершыцца ў 2017 годзе. З падрабязнасцямі Віктор Праліч. Глыбоцкі мясакамбінат за сваю 80-гадовую гісторыю неаднойчы абнаўляў вытворчыя магутнасці. Ісці ў нагу з сучаснымі тэхналогіямі значыць быць канкурэнтназдольным. У 2010 годзе пачалася рэалізацыя бадай самага буйнога праекта мадэрнізацыі, і першы этап завершаны. Здалі ў эксплуатацыю новы мясаперапрацоўчы цэх. В рамках реализации вопросов создания крупных агропромышленных холдингов и родилась идея о создании 320 указа, которая сегодня помогла высвободить на мясокомбинате свободные средства. Вот эти средства сегодня будут направляться именно на завершение строительства перерабатывающего цеха. И данные средства будут сегодня, вот как здесь и говорились, направляться на развитие агропромышленного комплекса. Павялічыліся і вытворчыя магутнасці. Для прыкладу, калі да рэканструкцыі выпускалі каля 3 тонн паўфабрыкату ў змену, то пасля гэта лічба вырасла амаль у 4 разы і склала 11 тонн. Да таго ж новае абсталяванне пашырыць гарызонты экспартных магчымасцяў прадпрыемства. Введенный в эксплуатацию мясоперерабатывающий цех позволит не столько радикально увеличить объемы выпуска продукции, сколько даст возможность диверсификации рынков сбыта. Фактически при существующем теперь уровне производства мы способны сертифицироваться и поставлять продукцию в любую страну мира и выполнить самые жесткие требования со стороны санитарных служб любого государства. Глыбоцкі мясакамбінат стаў кіруючым прадпрыемствам інтэгрыраванай структуры, у якую ўваходзіць мясцовы камбікормавы завод, малочна-кансервавы камбінат і 10 сельскагаспадарчых прадпрыемстваў. Мадэрнізацыя мясакамбіната дазволіць зарабіць грошы, якія потым накіруюць у тым ліку на іх развіццё пашырэнне сыравіннай базы. Поднялся рейтинг предприятия. Безусловно, любой банк готов будет работать с предприятием. Это нам позволит как раз сделать то, о чем я сказал. А что на выходе? А на выходе, конечно, это удешевленная продукция, это сниженная себестоимость, это эффективность производства, это самое главное сегодня для коллектива, повышенная заработная плата и так далее и тому подобное. И стабильность, та, которая должна быть как на каждом предприятии, так и в целом у нас у каждого рабочего специалиста и руководителя. Цалкам мадэрнізуюць глыбоцкі мясакамбінат у наступным годзе. У строй увядуць другую чаргу новага мясаперапрацоўчага цеха з сучасным абсталяваннем. Віктор Праліч, Леонід Табола, навіны Глыбокая. Вядомая рэгіянальная гандлёвая сетка «Віцебскія прадукты» становіцца на шлях адраджэння. Непасрэдны ўдзел у лёсе гандлёвага прадпрыемства прыняў аблвыканкам. Згодна з яго рашэннем увесь дзяржаўны пакет акцый перададзены з гарадской у абласную ўласнасць.
Функцыі кіравання ўзяло на сябе адкрытае акцыянернае таварыства «Віцебск мясамалпрам», якое ўваходзіць у структуру віцебскага канцэрна «Мясамалочныя прадукты». Гэта дазволіць віцебскім прадуктам аднавіць паўнацэнную работу магазинаў, а іх у абласным цэнтры зараз 29, разлічыцца з пастаўшчыкамі і вытворцамі, рэанімаваць рэпутацыю надзейнага партнёра і паступова развівацца. Аналіз дзейнасці новай кіруючай каманды будзе дадзены па выніках 4-го квартала бягучага года. Сегодня это уже все реанимируется, полки магазинов заполняются. Люди готовы работать с той стороны, готовы поставлять продукцию, если им с нашей стороны, если мы будем исполнять свои обязательства в части расчетов за поставленную ими же продукцию. Уже в магазине проходят акции. Сыр сегодня у нас там на старые деньги 79 тысяч стоит. Яйцо куриное 1С там тоже стоит там 17 тысяч. Все хотят видеть в лице витебских продуктов хороших партнеров, надежных партнеров. Зараз вядуцца перамовы аб магчымасці рэструктурызацыі крэдытнай запазычанасці, а таксама з партнёрамі па адтэрміноўцы плацяжоў за пастаўленую прадукцыю. Перазагрузка гандлёвай сеткі «Віцебскія прадукты» пачалася з магазина нумар 12, што на праспекце Фрунзе. З адноўленым асартыментам ён чакае сваіх пакупнікоў і гатовы радаваць іх зніжкамі. Святлана Макаева упэўнілася ў гэтым. Размова кіраўніка вобласці з пакупнікамі пачалася яшчэ перад уваходам у магазин. Мікалай Мікалаевич адзначыў, што рашэнне аб новым уласніку гандлёвай сеткі прынята на карысць пакупніка, якому патрэбны шырокі асартымент і разумны кошт на тавары. Новую гісторыю універсама на праспекце Фрунзе пачалі сімвалічна з пераразання чырвонай стужкі. Магазин нумар 12 быў урачыста адкрыты пасля рэканструкцыі 11 год таму і з'яўляўся прыкладам сучаснага гандлю, бадай, як і ўся сетка віцебскіх прадуктаў. Але за апошні час апусцелі паліцы магазинаў, тавараабарот упаў больш чым на трэць, склалася велізарная запазычанасць перад банкамі і пастаўшчыкамі, скарацілася колькасць работнікаў. Долги, закредитованность, и по сути можно было сеть объявлять банкротом. Поэтому мы и приняли решение. Во-первых, проанализировать, почему возникли такие проблемы. Ну, естественно, на основе анализа мы приняли решение, что необходимо передать торговую сеть именно производителю продукции, основной продукции. Мясомолпром – это та организация, которая приближена непосредственно к товару, то есть в основе своей это молочная переработка, это мясная переработка. В конечном итоге мы подтянем сюда и хлебпром, и других производителей. Мы насытим ассортиментом. Згодна з рашэннем аблвыканкаму увесь дзяржаўны пакет акцый перададзены з гарадской у абласную ўласнасць. Пазачарговы сход акцыянераў перадаў паўнамоцтвы канцэрну адкрытага акцыянернага таварыства «Віцебск мясамалпрам». Віцебскія прадукты пры гэтым захавалі статус юрыдычнай асобы. Неабходна комплексная перазагрузка дзейнасці магазинаў. Чтобы у вас была мотивация. Если вы приросли выручки, у вас должна увеличиться заработная плата. Проросли на рубль, пожалуйста. Проросли на миллиард, пожалуйста. То есть вас никто не будет ограничивать. Но когда без прироста, а заработная плата растет, это неправильно. У перспектыве, адзначыў Мікалай Шарснёў, пры кожнай інтэграцыйнай структуры, якіх зараз у вобласці створана 4, будуць свае гандлёвыя сеткі. В городе Орше уже сформирована торговая сеть порядка 50 магазинов. Вот такая примерно сеть в общем итоге, порядка 50 магазинов, будет в городе Витебске. Также в Глубоком и Полоцке. А в конечном итоге, когда мы сольем это в единую, возможно, сеть витебские продукты, то это будет уже 150-200 магазинов. Это уже действительно огромнейшая торговая сеть, которая будет конкурировать с такими сетями, как Евроопт и другие. Канцэрн «Віцебск мясамалпрам» бярэ на сябе вялікую адказнасць за стабільную дзейнасць гандлёвай сеткі і фінансавае забеспячэнне віцебскіх прадуктаў, а таксама падтрымлівае ініцыятыву кіраўніка вобласці, робіць стаўку на стварэнне холдингу. Поставлена задача губернаторам создавать агрохолдинги, создавать интеграционные структуры, где сегодня должно быть полностью завязано все от поля до прилавка. Без торговой сети сегодня, будем говорить, работать невозможно. И вот эту сеть «Витебские продукты», которая на сегодня будет находиться в составе концерна, мы и будем задействовать как торговую сеть в основном для реализации мясомолочной отрасли и всей продукции, которая производится в концерне.
З улікам распачатых мер калектыў магазина нумар 12, а тут працуе 50 чалавек, плануе павялічыць тавараабарот у 2 разы. Коллектив готов работать в новых условиях и достигать успешных результатов. У адкрытае акцыянернае таварыства «Віцебск мясамалпрам» пераходзіць 29 магазинаў і некалькі аб'ектаў віцебскіх прадуктаў. Святлана Макаева, Сергей Котов, навіны Віцебск. Будем спадзявацца, што новы менеджмент гандлёвай сеткі выведзе прадпрыемства з крызіснай сітуацыі. Адсутнасць сучасных падыходаў да кіравання прывялі да банкрутства і ліквідацыі былога гіганта лёгкай прамысловасці краіны адкрытае акцыянернае таварыства «Кім». Эканамічны суд Віцебскай вобласці працягнуў працэдуру яго ліквідацыі яшчэ на 6 месяцаў. Першапачаткова гэты працэс планавалася завяршыць на працягу года да верасня 2016-го. Ацэнка і рэгістрацыя маёмасці прадпрыемства ідзе са жніўня 2015 года. Частка памяшканняў, у прыватнасці фірменныя магазины ў цэнтры Віцебска, прададзены з аўкцыёну. Перададзены ў гарадскую камунальную уласнасць 2 інтэрнаты, рэалізаваная частка абсталявання фабрыкі. У той жа час рэгістрацыі і ацэнкі чакаюць яшчэ 54 аб'екты нерухомасці. Іх таксама плануюць рэалізаваць праз аўкцыён. Працэс ліквідацыі вядзе антыкрызісны кіраўнік. Па яго прызнанні, гэта адна з самых складаных спраў у яго кар'еры. Общая задолженность, которая по реестру внесена, это где-то 173 миллиарда осталось непогашенной. Это было продлено по требованию закона на полгода. Но не получится сразу. Видно даже, возможно, за год это и получится сделать. Но нету. Сам факт решающий того, что еще нету всех документов. Они вот еще пару месяцев будут готовиться, покуда их начать продавать. Будут, процедуру изготовить документы, оценить и выставить на торги, это еще займет месяц 3. В этом году можем не успеть. Панчошна-шкарпэтачная фабрыка «Кім» працавала ў Віцебску з 1931 года. Сваё банкрутства прадпрыемства ініцыявала ў лютым 2015-го. Крэдыторы фабрыкі лічыліся дзясяткамі, а зарплатныя даўгі – мільярдамі недэнамінаваных рублёў. Інавацыйную калекцыю хатняга тэкстылю прадставіў Аршанскі льнокамбінат на выставе ў расійскім цэнтры Сколково. Асаблівасць новай прадукцыі прадпрыемства – малая скамячваемасць. Экспазіцыя атрымала высокую ацэнку, і аргкамітэт усерасійскай грамадскай праграмы «Нацыянальнае адзінства» назваў Аршанскі льнокамбінат пераможцам у Беларусі ў намінацыі «Бізнес-трыумф». Падчас выставы абмяркоўвалася пытанне эканамічнай палітыкі, развіцця прамысловасці і падтрымкі прадпрымальніцтва, новыя магчымасці для развіцця гандлёва-эканамічнага супрацоўніцтва Расіі, Казахстана і Беларусі. Віцебская вобласць выходзіць на 70% выкарыстання мясцовых відаў паліва ў сістэме жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Гэта дазволіць зменшыць сабекошт цеплавой энергіі. Зараз пасля рэканструкцыі завяршаюцца пусканаладачныя работы на кацельнай па вуліцы Цітова, што ў абласным цэнтры. Аналагаў ёй няма ў краіне. Аб новых энергаэфектыўных рашэннях віцебскіх камунальнікаў Святлана Макаева. Гэтыя кадры былі зняты ў пачатку чэрвеня, калі пачаліся работы па рэканструкцыі кацельні. Замест 4 старых катлоў на дровах з ручной загрузкай трэба было ўсталяваць 2 сучасныя, энергаэфектыўныя і экалагічна бяспечныя на драўлянай шчапе. Такая замена дазваляе ўвогуле адмовіцца ад газавага паліва. Праект распрацавалі спецыялісты віцебскага прадпрыемства кацельных і цеплавых сетак. Вырашылі выкарыстоўваць абсталяванне айчыннай вытворчасці і паспрабаваць на справе утилизаторы тепловой энергии. Утилизаторы позволяют осуществить углубленную утилизацию тепла, использование тепла из дымовых газов, что в свою очередь позволяет приблизительно на 10% повысить эффективность использования топлива. Работа кацельнай цалкам аўтаматызавана. Цепло уже некалькі дзён поступае ў шматпавярхоўкі мікрарайона. На данный момент стала работа намного легче и удобнее. Преимущество, что стала работа автоматика, мы чисто наблюдаем за работой котла и параметров. В случае аварии мы можем сами устранить, если возможно. В общем, все стабильно и хорошо работает. У абноўленай кацельні ўсталявана установка зваротнага водазабеспячэння. Яна значна зменшила шкодныя адходы ў акаляючае асяроддзе. Благодаря повторному использованию воды отработанной, и после очистки это решаются экологические проблемы. Меньше загрязнений, все, вода очищена, уходит в канализацию. Вся сажа собирается в мешках.
Да пачатку гэтага цепляльнага сезона праведзена рэканструкцыя яшчэ адной кацельнай на мясцовых відах паліва. У Здраўнёве яна працуе на пелетах. В этом году еще планируется завершить работы по реконструкции котельной бани 4, которая отапливает вот именно этот объект, 4-ю баню, которая в Лучосе находится. Там также будут установлены котлы, работающие на пелетах. Увогуле на балансе віцебскага прадпрыемства 38 кацельняў і каля 100 кіламетраў цеплавых сетак. Сёлета на шатырок з іх старыя трубы замененыя на сучасныя і заліваныя. Святлана Макаева, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. У Віцебску стартаваў праект «100 ідэй для Беларусі». Першую дзясятку незвычайных моладзевых ідэй сабрала выстава, у якой удзельнічалі навучэнцы каледжаў і універсітэтаў абласнага цэнтра. Наватары падрыхтавалі прапановы для розных сфер. Іх практычнае прымяненне, на думку экспертаў, магчыма як у сацыяльнай рабоце, так і ў рэальным сектары эканомікі краіны. Я представляю свой активный ультрафиолетовый фильтр модификация 4, который призван для очистки воздуха от микробных заразителей, агентов. Данный фильтр разработан полностью мною, является некой модификацией существующих устройств с принципиально новой схемой применения очистки воздуха в виде фотоумножителя. Данное устройство может быть применено не только в стационарах лечебных, а также в индивидуальном использовании за счет своей низкой цены в производстве и, как следствие, низкой цены в реализации. Мы пришли к тому, что самое главное – это коммерциализовать проекты. Тогда ребята будут видеть и смысл участия, да, и в дальнейшем продолжение его, потому как самые лучшие результаты, самые лучшие показатели – это когда в дальнейшем та или иная идея, тот или иной проект становится на рельсы, собственно, независимо экономически, и уже приносит не только прибыль стране, государству, но и дает возможность открытия новых рабочих мест и трудоустройства белорусской молодежи. Пераможца зональнага адборачнага тура прадоўжыць гонку ў гарадскім этапе конкурсу, які пройдзе 11 лістапада. Акрамя таго, аўтар лепшага інавацыйнага праекту атрымаў сертыфікат на бясплатнае навучанне ў стартап-школе Віцебск. Кинопоказы и театральные постановки, концерты и авторские читания, выставы, майстар-классы и семинары. У Полацкім дзяржаўным універсітэце ладзіўся нямецкі тыдзень. Установа адукацыі прыняла ўдзел у спецыяльным праекце пасольства Германії ў Беларусі. Акцыя накіраваная на умацаванне сувязяў дзвюх краін у галіне культуры, адукацыі, эканомікі і навукі. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. У Полацкім дзяржаўным тыдзень Германии ладзіць упершыню. Знаёміць студэнтаў з краінай бюргераў прыехаў Тобіас Штюдземан з Берлінскага свабоднага універсітэта. Задача – дапамагчы ВНУ развіцці міжнародных сувязяў, экспарце адукацыйных паслуг і стварэнні пляцоўкі для навуковых обменаў. Для меня это ознакомительная поездка, чтобы немножко лучше понять, что происходит в Беларуси. Например, вроде они переходят на болонскую систему высшего образования. И это, на мой взгляд, означает не только проблемы, о которых, наверное, здесь тоже уже известны, но это, на мой взгляд, большие шансы, потому что открываются новые возможности для сотрудничества на международном уровне. Галоўная тэма выступлення нямецкага гостя – абмен вопытам студэнтаў і выкладчыкаў дзвюх краін. Штюдземан упэўнены, павысіць кваліфікацыю маладых навукоўцаў можна за кошт навуковай стажыроўкі. І гэтую практыку беларусы ўжо выкарыстоўваюць. Некалькі месяцаў таму ў рамках праграмы нямецкай службы акадэмічных обменов полацкие студенты проходили практику в Германии. У меня сейчас практика в школе. На 4-м курсе я посчитала, что я обязательно должна побывать в Германии, потому что как я могу преподавать даже в будущем университете, либо в школе учить детей, если у меня самой нет опыта именно познакомиться с культурой Германии не через книги, а вот изнутри. Сёння германская служба акадэмічных обменаў буйнейшая арганізацыя ў свеце, якая спрыяе міжнароднаму обмену паміж студэнтамі і навукоўцамі, падтрымлівае працэс інтэрнацыяналізацыі нямецкіх ВНУ, дапамагае распаўсюджваць нямецкую мову за мяжой. У Полацку ўжо 3-й год працуе выкладчык аб'яднання Альмут Мюллер. Белорусские студенты, белорусские ученые могут подать заявку на стипендию в Германию. Значит, или чтобы учиться там в немецком вузе. Это вообще действует, вот такая программа действует для всех студентов всех специальностей.
Тыдзень Германии у Беларуси традиция. Сёлета проводится ў 13-й раз. Познаёмиться с культурой Deutschland дапамагаюць фильмы, музыка, литература и фотовыставы. Усё гэта умацоўвае адукацыйныя и культурныя сувязі паміж краінамі. Важным крокам у гэтым напрамку стаў і балонскі працэс, да якога Беларусь далучылася ў 2015-м. Артур Смоляков, Любоў Саўко и Сергей Пальцев. Новины Новополоцк. Кіраўнік віцебскай турфірмы, якая падманула сваіх кліентаў, заключана пад варту. 51-гадовай жанчыне прад'яўлена абвінавачванне па факце махлярства ў асабліва буйных памерах. Па дадзеных следства ў перыяд з лютага па жнівень 2016 года уладальніца турыстычнага агентства заключыла дагаворы на аказанне паслуг з 44 грамадзянамі на агульную суму больш за 100 000 рублёў. Пры гэтым туры браніравала за грошы наступных кліентаў. Туристическая фирма свою работу осуществляла в течение длительного времени. То есть много лет граждане города Витебска и Витебской области обращались за услугами, бронировали туры. И, в принципе, в 2016 году граждане пользовались услугами этой туристической фирмы. И вплоть до 19 августа они улетали. В настоящее время выясняются все обстоятельства, каким образом денежные средства ушли из туристического бизнеса и каким образом распорядилась обвиняемая ими. После предъявления обвинения обвиняемая от дачи показаний отказалась, воспользовавшись своим правом согласно статьи 27 Конституции Республики Беларусь. Зараз следчыя высвятляюць абставіны перадачы грошай і матывы злачынства. Узбуджана крымінальная справа. Для кампенсацыі ўрону следчыя наклалі арышт на маёмасць кіраўніка турфірмы і яе аўтамабіль. Камп'ютарную тэхніку і камплектуючыя да яе коштам больш за 400 000 беларускіх рублёў спрабавалі незаконна правесці праз беларуска-латвійскую мяжу. Тавар, які ў суправаджальных дакументах быў пазначаны як адзенне і друкаваная прадукцыя, ехаў з Латвіі праз пункт пропуску Грыгароўшчына Верхнядзвінскага раёна. Пры аглядзе машыны мытнікі выявілі, што замест заяўленага тавару ў грузавым адсеку знаходзяцца 255 камплектаў камп'ютарнай тэхнікі, аўдыо- і відэаабсталявання. Бытавая тэхніка канфіскаваная. Па дадзеным факце віцебская мытня распачала адміністрацыйны працэс. Двое браслаўчан спрабавалі дапамагчы грамадзянам Афганістана незаконна мігрыраваць у Еўрасаюз. Ля вёскі Сідцы Пастаўскага раёна супрацоўнікі міліцыі затрымалі дваіх мужчын, якія рухаліся на аўтамабілі «Ровер». Праваахоўнікі ўстанавілі, што яны арганізавалі нелегальны ўезд з Расіі і знаходжанне ў Беларусі 16 грамадзян Афганістана, 11 з якіх дзеці. У дачыненні да жыхароў Браслаўскага раёна распачатая крымінальная справа. Абодва мужчыны затрыманы. Зараз з імі працуюць следчыя. В настоящее время сотрудниками 7-го управления ГУБОП проводятся оперативно-розыскные и следственные мероприятия по установлению причастности данных лиц к 3 аналогичным фактам незаконной переправы иностранных граждан в страны Евросоюза. Ответственность за совершение данного преступления предусмотрена в виде лишения свободы сроком до 7 лет. Данные граждане, организовавшие незаконный въезд и пребывание иностранных граждан на территории Республики Беларусь 79 и 88 года рождения, значит, ранее попадали в поле зрения ГУБОП, но к ответственности не привлекались. Па папярэдняй інфармацыі, за перапраўку аднаго нелегала за мяжу падазраваемыя арганізацыі незаконнай міграцыі атрымалі па 15 000 еўра. З надыходам халадоў супрацоўнікі МНС фіксуюць рост колькасці пажараў і гібелі на іх людзей. Каб папярэдзіць узгаранне, ратаўнікі адпраўляюцца ў рэйды, абследуюць домаўладанні прыватнага сектара, асноўную увагу надаюць стану печнога ацяплення і электраправодкі. Якія парушэнні часцей за ўсё даводзіцца выяўляць, пацікавілася Інна Кірыенкава. У старажылкі Вольгі Івановны Селязнёвай з вёскі Лучынаўка старшыня Варонаўскага сельсавета Юрый Осіпаў часты госць. На гэты раз ён завітаў да яе разам з супрацоўнікамі МНС. Бабулю, якая на днях адзначыла 103-й дзень нараджэння, даглядаюць дзве дачкі, якія ўжо таксама ў сталым узросце. Пра правілы пажарнай бяспекі жанчыны ведаюць добра, стараюцца не парушаць. Печку цепляць, чысціць дымаход не забываюць. Зимой вот здесь вот открываем, сюда прочистим, вычистим все. А потом? Ну, раз в 2 месяца чистите? Ну да.
У доме, як і належить, ёсць аўтаномны пажарны апавяшчальнік. Вось толькі не працуе, паскардзілася гаспадыня. Батарейку, когда мы подключаем, проверить необходимо нажать на кнопку. Нажимаем, слышим сигнал. Раз в неделю желательно либо веником, либо пылесосом, когда он у вас в подвешенном состоянии, его очищать от пыли, чтобы он не забивался. Адзінокім састарэлым людзям асабліва патрэбна ўвага і дапамога, лічаць у сельскім савеце. Людзі звяртаюцца з рознымі просьбамі. Каму неабходна печку адрамантаваць, каму электраправодку замяніць. На ўсё патрэбныя грошы, прычым немалыя, дапамагаюць тым, чым могуць. При сельском исполнительном комитете предприятия создано по оказанию услуг «Ворона-сервис». На сегодняшний день человеку отремонтирована печь. Мы только вот с лета начали работать, буквально здесь 2-3 месяца работаем. Люди обращаются, мы по доступным ценам, не сильно затратно, в принципе, выполняем вот эти ремонты печей. Не забываюць і пра шматдзетныя сем'і. Гэта добра, як у сям'і Мезенцевых з вёскі Бернікі, гаспадар, майстар на ўсе рукі. У доме парадак. Год таму правялі газавае ацяпленне. І хоць печкамі ўжо не карыстаюцца, але ж падтрымліваюць іх у добрым стане. І электраправодка ў парадку. Аднак далёка не ва ўсіх сем'ях так добра. Печы заабцеплілі, а рамонт не зрабілі. Нам уже говорили, да. Говорили, да. Ну вот муж на работе, он сделает, завтра начнет делать. Не один раз инспектору МНС приходится нагадывать про выкананне вынесенного предписания. Не лишним было бы гаспадару дома поклопотиться и про стан дымохода. Зачастую пожары у таких домах начинаются менавіта с горышча. Тому не варто грэбаваць элементарными правилами пожарной бяспеки. Мы рекомендуем настоять на гражданам ни в коем случае не оставлять печное отопление без присмотра, а также на попечение малолетних детей. Перед топкой печей необходимо, чтобы был прибит предтопочный металлический лист размером 50 на 70 сантиметров. Необходимо производить очистку от сажи дымоходов не реже 1 раза в 2 месяца. Также необходимо следить, чтобы за пределы топки печей не выходили дрова. А як вядома, агонь памылак не даруе. Толькі дзякуючы ўласнай пільнасці і дбайнасці удасца пазбегнуць бяды. Інна Кіріенкова, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебскі раён. Кухня, зробленая по індывідуальным заказе, стала прычынай канфлікту паміж віцебскай сям'ёй і індывідуальным прадпрымальнікам. Адны незадаволеныя якасцю мэблі, другі неабгрунтаванымі прэтэнзіямі. Да спрэчкі падключыўся упаўнаважаны па абароне правоў спажыўцоў пры віцебскім гарвыканкаме. У кухонных сварках спрабавалі разабрацца і нашы корэспандэнты. Свое любимое блюдо, драники, семья Ткаченко из Витебска не готове уже месяца 1,5. Новым кухонным гарнитурам увесь гэты час не карыстаюцца па поўнай, пакуль не завершаны спрэчкі з вытворцам. Талеркі і кубкі сумуюць у іншым пакоі, а кухонныя паліцы пустуюць. Усё таму, што кухня, зробленая по индивидуальным заказе, не апраўдала чаканняў. Оказалось, что здесь щель, вот 5 сантиметров щель, коробок спичнут, как раз влезает. Такая, ну, да вообще некрасиво. Зазоры с толщиной с палец. Сантиметр 1,5 идет от стенки, такой зазор. Здесь доводчики стоят, вот здесь вот, чтобы крышка не ляпала. Сюда их забыли поставить, наверное. Или же сэкономили специально. Усе свае прэтэнзіі сям'я адразу ж выказала індывідуальнаму прадпрымальніку, у тым ліку і ў пісьмовай форме. У заяве 4 пункты. Першыя 2 недахопы, абазначаныя там, фірма выправіла. Замянілі цокаль і схавалі шчыліну паміж шафай і сцяной. Астатнія і сталі прычынай нежартоўнага канфлікту. Заказчыкі патрабуюць вярнуць частку грошай 300 рублёў і зрабіць дадатковую паліцу пад тэлевізор, якой у праекце, дарэчы, не было. Я бы хотела, чтобы они ее забрали и вернули деньги. Пускай хотя бы они сделают вот этих 2 пункта. Доделают полку и с деньгами разберемся мы с ценой. Тым часам індывідуальны прадпрымальнік зусім не лічыць кошт кухні, а гэта 1600 рублёў завышаны. Гэта далёка не самы дарагі варыянт. Усе матэрыялы заказчыкі выбіралі самі, прычым перавагу аддавалі найбольш бюджэтным варыянтам. І праект зацвердзілі, і акт прыёмкі работ падпісалі, а цяпер патрабуюць выплаціць грошы. Когда мы ставили кухню, установка была в срок и по дате. Клиента все устроило. Устанавливали мы в субботу, 27 августа, 29 числа. Она мне позвонила и сказала, что у нее разбух соколь внизу, и вообще ее не устраивает цена. Дайте мне, пожалуйста, 3 миллиона, потому что где-то там на другом торговом центре ей пообещали на 3 миллиона дешевле ее сделать. Здесь я своей вины никакой не вижу.
И считаю, что это необоснованные вообще требования. Яго фірма на рынку больш за 10 гадоў. На інтэрнэт-сайце дзесяткі станоўчых водгукаў ад пастаянных кліентаў. Канешне, бывалі і спрэчныя сітуацыі, аднак іх заўсёды вырашалі мірна. Цяпер жа да справы падключыўся упаўнаважаны па абароне правоў спажыўцоў. З заявай у Віцебскі гарвыканкам звярнулася сям'я Ткачэнкаў. Сейчас мы попытаемся связаться с предпринимателем, предложить ему пойти навстречу потребителю, устранить недостатки. Получится, значит хорошо. Не получится, то дальнейшее разрешение спора будет в компетенции судебных органов. Суд при необходимости назначит экспертизу, будут перечислены недостатки и будет уже принято решение с учетом этих недостатков. Кожны з удзельнікаў канфлікту лічыць сябе правым і ісці на ўступкі не збіраецца. Хутчэй за ўсё кропку ў гэтай справе прыйдзецца ставіць суду. Толькі так можна будзе вырашыць, каму ў гэтай сітуацыі на самай справе патрэбная абарона – спажыўцам або прадпрымальніку. Вольга Шмаргун, Ян Пчэльнікаў, навіны, Віцебск. У Віцебску пачаўся мастацкі сезон. 8 мастацтвазнаўца Міхась Цыбульскі, які вядомы сваёй плённай міжнароднай куратарскай працай, на гэты раз арганізаваў выставу сваіх твораў. Нагодай стаў юбілей творцы, а асаблівасцю вернісажу той факт, што разам са сваімі карцінамі Міхась Цыбульскі прадставіў і творы жонкі Людмілы, вядомага ў Віцебску прамысловага дызайнера. Сумесная выстава атрымала назву «Феерыя колераў» – ад этюда да кампазіцыі да вана. Было стремление показать наше отношение к этому цвету, к эстетике цвета, к поэтике цвета, к той традиционной культуре цветовой, которая сложилась и складывалась тысячелетиями. Культуре, на которой воспитывались многие поколения художников, которые, к сожалению, или, может быть, в связи с новыми какими-то веяниями в развитии искусства, была несколько так деформирована или разрушена. И тем не менее, хочется, чтобы вот в искусстве это все продолжало жить, чтобы это продолжало радовать глаз, чтобы интерес к этому не угасал, чтобы было ощущение и понимание, что гармония, она скрыта именно в этом. С мужем, можно сказать, не разлучны ни в чем. Мы вместе ездим на выставки, гуляем по городу, ездим на пленеры. Поэтому мы долго не думали, в одиночку выставляться или вдвоем. Это все было, было совместным решением. У экспазіцыі прадстаўлены творы, што былі выкананы аўтарамі за апошнія 2 гады падчас шматлікіх пленэраў у Латвіі, Літве і Беларусі, а таксама на выездах са студэнтамі на прыроду. Убачыць пейзажы Міхася і Людмілы Цыбульскіх можна будзе ў мастацкім музеі да канца кастрычніка. І зноў цішыня. Дакладней, яе працяг. Мастачка з Полацка Кацярына Мяснікова прадставіла ў Віцебскім мастацкім музеі свой новы выставачны праект «Цішыня постскрыптум». Гэта серыя работ, вынік плённай працы, якую творца здзейсніла на Гомельшчыне, у Шатчыне і ў Друі падчас мастацкіх пленэраў. На карцінах адлюстраваны любімыя маёнткі, архітэктурныя славутасці і жывапісныя мясціны гэтых рэгіёнаў. 25 графічных работ, напісаных пастэллю на дробназярністай паперы. Арыгінальны прыём за апошняга часу мастачка широко выкарыстоўвае ў сваёй творчасці. Как оказалось, наждачка бывает, если она нулевка, она бывает разная по фактуре, по зернистости, наверное. Она дает бархатистость. То есть пастель, она сама по себе бархатиста как материал, плюс еще вот эта вот фактура, которую дает наждачная бумага, я пока что не нашла другой альтернативы. Плюс наждачка за счет своей цепкости, она позволяет накладывать несколько слоев, поэтому появляется эффект живописи. То есть получается живописная работа, потому что мне все-таки это ближе, чем просто работа с линией, мне ближе работа с цветом. И наждачка, она обогащает работу, и плюс она еще бывает коричневая, серая, черная, зеленая, то есть тут еще и форма имеет значение. Пастели тоже живописные, они все не графические, хотя написано, что выставка графики, они все очень живописные, они все разобраны в цвете с большим знанием дела. Я бы сказал, что хорошая выставка очень такая. У
У мастацкіх колах Кацярына Мяснікова добра вядомая яшчэ і як выдатны арганізатар шматлікіх выставаў сваіх калег. Больш за 10 гадоў яна курыруе праект «У пошуках Атлантыды». 4 гады вядзе беларускі арт-алфавіт. З апошніх яе куратарскіх работ восеньскі салон прыгажосці. Выстава зараз таксама дэманструецца ў мастацкім музеі. Так што у наведвальнікаў ёсць добрая магчымасць ацаніць таленавітую маладую творцу Кацярыну Мяснікову адразу ў дзвюх ролях – як мастака і як куратара выставы. Тым часам вядомая віцебская мастачка Валянціна Ляховіч працягвае свае творчыя эксперыменты з колерам і формай. У арт-прасторы на Толстога 7 адкрылася яе абноўленая экспазіцыя. Пераўтварэнне, стагнацыя і я. Важныя моманты і этапы, якія адбываліся з аўтарам у жыцці і творчасці у гэтым праекце. У творах знайшлі адлюстраванне і некаторыя жыццёва важныя моманты стану грамадства. На шляху, прызнаецца Валянціна Антонаўна, у яе, як і ў грамадства, здараліся і застойныя перыяды і рух наперад. Мастачка шмат эксперыментавала, аднак заўсёды заставалася адданай сябе і мастацтву. Меня все время интересуют вопросы общественной жизни человека, как он себя ведет в обществе, какие трудности, какие проблемы. И поэтому здесь такое родилось и название. Ну и как я переживаю это, как это проходит через мою личность, через вот это все творчество так называемое. Мы открываем ее во второй раз. Этот зал уже был... Открытие уже было в мае прошлого года, и сегодня мы видим, как зал может преобразоваться и обновиться художником путем внесения каких-то акцентов, некоторых работ, других инсталляций. Вялікую папулярнасць у творчасці Валянціны Ляховіч атрымала тэма адносін сучаснага грамадства да прыроды і экалогіі. Прыцягнуць увагу і паразважаць пра гэтыя актуальныя пытанні мастачка спрабуе праз свае арт-аб'екты і інсталяцыі, выкананыя ў стылі трэш-культуры. Яна выкарыстоўвае розныя матэрыялы, у тым ліку з утылю – паперу, шкло, пенапласт, кавалкі дроту, кардон і распісвае іх як карціну. Убачыць сінтэз пластыкі і жывапісу Валянціны Ляховіч можна будзе у арт-прасторы на Толстога 7 на працягу кастрычніка. Узнагароды Рэчы Паспалітай, ордэн Легіён гонару і паўночны крыж, медаль «Пурпурнае сэрца». Упершыню ў Віцебску выстаўлены ўзнагароды краін свету з фондаў Тракайскага гістарычнага музея. Разам з віцебскімі фалерыстамі медалі разглядала Святлана Макаева. Выстава ўзнагароды краін свету перасовачная. Яна ўжо экспанавалася ў Мінску, Магілёве, Гомелі, Смаргоні. Усюды мела поспех і выклікала вялікі інтарэс. 120 ордэнаў і медалёў 41 краіны свету. Чем они похожи или различаются? Как они носились? Почему награда место такие специальные звезды? Что такое миниатюра? Увогуле калекцыя ордэнаў, медалёў, ганаровых знакаў Тракайскага гістарычнага музея налічвае звыш 25 тысяч рэліквій. Супрацоўніцтва паміж беларускімі і літоўскімі музеязнаўцамі привело к стварэнню каталога по гэтай тэматыцы. Мы выпустили как раз и каталог этой выставки, да, на 4 языках: белорусском, литовском, русском и английском. И здесь как раз все экспонаты, которые попали в эту выставку, здесь показаны. И мы стараемся так, чтобы с каждой нашей выставкой был какой-то каталог, чтобы не только что она мельком где-то блеснула, но чтобы осталось в памяти. И это уникальная, в общем-то, возможность для горожан увидеть эти награды, которые, может быть, раньше можно было увидеть только вот в каталогах, в интернете или на груди, на шее президентов каких-то известных личностей. На выставе можно познакомиться с галоўнымі ўзнагародамі Рэчы Паспалітай Расійскай імперыі, амерыканскім ордэнам Легіён гонару і медалём «Пурпурнае сэрца», бразільскім ордэнам Паўночнага крыжа. Яго кавалерамі, дарэчы, былі імператор Мікалай II і рэвалюцыянер Эрнеста Че Гевара.
Асаблівае месца ў экспазіцыі займае дзяржаўныя ўзнагароды Літоўскай рэспублікі. Ад ордэнаў вялікіх князёў Гадэміна і Вітаўта да сучасных, сярод якіх і спартыўныя медалі. Экспозиция притягальна не только для коллекционеров, фолеристов и историков. Недавно в нашем городе открылся музей истории частного коллекционирования, где большая часть экспозиции как раз-таки также посвящена и монетам, и наградам. И, конечно же, для нас интересно было увидеть награды, которые есть в фондах других музеев, не только белорусских, но и наших ближайших соседей, перенять у них определенный опыт в подаче предметов, в представлении их. Перасовачная выстава ўзнагарода краін свету, арганізаваная пры падтрымцы Пасольства Літоўскай Рэспублікі ў Беларусі і Міністэрства культуры Літвы, будзе дзейнічаць у абласным краязнаўчым музеі да 26 кастрычніка, потым накіруюцца ў Гродна. Светлана Макаева, Дмітрий Котаў, навіны Віцебск. На велосипедах по перасеченной мясцовости у областном центре завершились открытые чемпионаты першинство Витебской области по маунтинбайку. Спаборніцтвы собрали каля 60 гоншчыкаў з Беларусі и России. Кому покорылася одна з самых складаных трасс у республицы. У репортаже Сергея Мисурагина. Летом гонки по асфальте, осенью по узгорках и стежках. Для маунтинбайкеров это звычайная практика. На гэты раз спаборніцтвы велокроссменаў проходили на трассе в районе Лучосы. Дистанция складаная, высокие подъемы, затяжные спуски, резкие повороты. Организаторы зрабілі ўсё магчымае, каб перад апошні старт сезона не стал легкой прогулкой. Если, например, на велосипедные гонки на шоссе можно поменять велосипед, здесь только можно ехать в гонку на своем велосипеде, произвести ремонт, замену колеса и все. Трасса по горам в основном, чтобы было сложности, виражи, повороты, подъемы, спуски. Более экстремальные условия, чем на шоссе. Крутить педали приходилось далеко не заўсёды. Спортсмены часто со своим двуколым сябрам и шли у гару пешшу. Маунтинбайк хоть и техоходная, але самая складаная велосипедная дисциплина. Сярэдняя хуткасць гоншчыкаў усяго каля 20 км ў гадзіну. Асноўнае патрабаванне да спортсменаў – сила и цехавітасць, але и техника езды на горном велосипеде играе не апошнюю роль. На маунтинбайке ты нигде ни за кем не спрячешься, тебе надо именно хороший индивидуальный ход и хорошее владение велосипедом. Мне тренер сказал, чтобы я поехал в Витебск, попробовал себя. Трасса хорошая, много подъемов тяжелых и спуски есть хорошие. Каб апярэдзіць сапернікаў і трапіць на п'едэстал, велокроссменам неабходна было пераадолець масу нязвыклых перашкод. Дапамагалі веданне дистанций и тактичный план на каждый заезд. Сразу надо выезжать вперед, потому что потом очень сложно обогнать в ходе гонки. Но все равно, кто выезжает сразу вперед, у того есть большое преимущество. По выніках спаборніцтваў трэнерскі штаб нашай каманды вызначыўся са спартсменамі, якія выступяць на чэмпіянаце Беларусі. У мужчын гонар Віцебскай обласці будуць абараняць майстры спорту Максим Алексеев і Владислав Поляков. У жанчын майстар спорту міжнароднага класа Ганна Максимова. За барацьбой на дыстанцыі сачылі Сергей Мисурагин и Александр Простаўка. Навіны Витебск. Вольга, а ты спрабавала кататься на горном велосипеде? Сама пакуль не, але старэйшы сын з задавальненнем круціць на ім педалі. Значыць, у цябе яшчэ ўсё наперадзе, каб далучыцца да экстрэмальных відаў спорту. А зараз давай звернемся да класічных спартыўных дысцыплін. Кастрычнік працягвае радаваць мясцовых фанатаў вялікай колькасцю стартаў. Нашы футбольныя і хакейныя каманды пасля выязных серый свае паядынкі правядуць дома. Віцебск прыме Кубак Рэспублікі Беларусь па скачках на батуце, дзе можна будзе ўбачыць алімпійскага чэмпіёна Уладзіслава Ганчарова. А таксама турнір па водным пола, дзе нашы землякі будуць змагацца за самыя высокія месцы. Але аб усім па парадку. У суботу 22 кастрычніка на поле віцебскага ЦСКА пройдзе абласное дэрбі. У 26-м туры футбольны клуб Віцебск прымае Новаполацкі «Нафтан». Для абодвух клубаў гэта будзе вельмі важная гульня. Нафтанаўцы змагаюцца за тое, каб не згубіць прапіску ў элітным дывізіёне нацыянальнага першынства. У віцеблян стаіць задача заняць 6-е месца па выніках розыгрышу. Пакуль нашы клубы далёкія ад пастаўленых мэт, а таму барацьба будзе жорсткай, як кажуць, за 6 ачкоў. А хакейныя дружыны Віцебскай вобласці свае паядынкі па
пачнуць у чацвер. Наваполацкі хімік СКА на сваёй домашняй арэне сустрэнецца з Лідай, а Віцебск прыме гродзенскі Нёман. У суботу 22 кастрычніка нашы землякі памяняюцца сапернікамі. Нагадаю, што ў выязной серыі матчаў Віцебскі хімік пацярпелі паражэнне ад сапернікаў. Цяпер з'яўляецца магчымасць узяць рэванш. А зараз да іншых спартыўных падзей. З 17 па 19 кастрычніка ў абласным цэнтры пройдзе Кубак Рэспублікі Беларусь па скачках на батуце. Гэта першы афіцыйны старт для нашых батутыстаў пасля алімпійскіх гульняў у Рыа-дэ-Жанэйра. І таму ёсць магчымасць убачыць, у якой форме знаходзіцца алімпійскі чэмпіён Уладзіслаў Ганчароў і удзельніца алімпіяды Ганна Гарчанок. З 19 па 23 кастрычніка у басейне «Камсамолец» будзе ладзіцца рэспубліканскі турнір па водным пола. Гаспадары маюць неблагія шансы пазмагацца за медалі розыгрышу, як і ўдзельнікі адкрытага чэмпіянату в обласці па плаванні, які пройдзе ў 31-й сярэдняй школе абласнога цэнтра. Дзякуй, Сергей. Цяпер пра тое, як размова ператварылася ў добрую справу. Дзякуючы праграме «Вячэрні Віцебск» сем'і з асаблівымі дзецьмі знайшлі сяброў і атрымалі магчымасць сустрэцца разам. У дзіцячым кафэ для іх арганізавалі свята з пачастункамі, гульнямі і майстар-класамі. Аб уроках дабрыні ў нашым наступным матэрыяле. Гэта эфір праграмы «Вячэрні Віцебск» ад 20 чэрвеня. У гасцях у тэлекафе асаблівыя дзеці, іх бацькі, псіхолагі і медыкі. Тэма, якую абрала вядучая Наталя Мішурная, складаная. Гаворыць пра дзяцей з аўтызмам не так часта. У іх праблемы з камунікацыяй, не зусім звычайныя паводзіны, ім цяжка сярод іншых людзей. Вопрос по расстройствам аутистического спектра стоит достаточно остро. У нас в Витебской области наблюдается 103 ребенка с данным расстройством, а во всем мире такое состояние оно увеличивается. И мы хотели вывести этих детей, чтобы общество увидело, что есть дети не только обычные, есть дети, которые не воспринимают звуки, есть дети, которые не слышат какие-то звуки, есть дети, которые не видят краски, а есть дети, которые не чувствуют и не могут отразить эмоции окружающих. Для них сложно выйти и общаться. Пасля размовы ў прамым эфіры тэлефон у рэдакцыі праграмы не змаўкаў некалькі дзён. Званілі з прапановамі дапамагчы. Хтосьці фінансава, а хтосьці канкрэтнымі справамі. Так і нарадзілася ідэя дзіцячага свята ў адным з віцебскіх кафэ. Гэты вопыт аказаўся першым і для арганізатараў, і для запрошаных сем'яў. Мы хотим этим детям преподнести праздник, то есть чтобы им запомнился этот день. Мы очень волнуемся, для нас это впервые. Спачатку знаёмства крыху даўжэйшае, чым у іншых дзяцей, адаптацыя да новых абставін. Дзеці з аўтызмам складана прывыкаюць да незнаёмых месцаў. Іх могуць напужаць яркія колеры і рэзкія гукі. Гэты этап пройдзены, пачынаюцца гульні. Узаемадзеянне для дзяцей з асаблівасцямі развіцця не характэрнае. І калі аніматары кафэ займаюць усіх агульнай справай, здзіўляюцца нават медыкі. Значыць, лёд крануўся. 8гадовы Тадэуш, напэўна, адным з першых адаптаваўся ў новых умовах. Магчыма, дапамаглі салодкія пачастункі, а можа, цікавы занятак прыйшоўся да душы. Майстар-клас па прыгатаванні пячэння нават бацькоў прымусіў забыць пра дыягназы сваіх дзяцей. В Витебске мало таких мест вообще, чтобы вот так вот свободно с такими детьми. Мы, наверное, в первом месте в таком, чтобы не чувствовать себя как-то неудобно, скажем так. Нам нравится. Нам всегда интересно попасть в какую-то новую обстановку, видеть каких-то новых детей, особенно детей с какими-то тоже особенностями, пообщаться с ними. Такі вопыт для дзяцей з аўтызмам бясцэнны. Ён як першы крок са свайго маленькага свету ў звычайнае жыццё. А для бацькоў гэта таксама магчымасць сустрэцца. Дарэчы, пячэнне, якое вылепілі дзеці, супрацоўнікі кафэ спяклі і кожнаму падарылі асабіста. Ольга Шмаргун, Дмітрый Котаў, навіны, Віцебск. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся ў наступную нядзелю і толькі добрых навін у ваш дом.